Усіх вітаем, шановнае спадарства. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне зовут Даша. А сёння ў мяне надзвычай цікавыя госці, таму што прыехала яна з крывіцкага краю. Вось такія ў мяне сёння каламбуры. Я запрасіла спадарню Вікторыю Тарасевіч, якая археалагіня, і якая сузаснавальніца праекта «Крывіцкі край», праект пра археалогію людскімі словамі. А запрасіла я яе, таму што тэма археалогіі ў кантэксце Гродны, у кантэксце ўвогуле беларускіх гарадоў, яна не даўсплывае. Але праблема ў тым, што я амаль нічога не разумею ў археалогіі. Я ведаю, што гэта нейкія такія чувакі, якія раскопвалі дыназаўраў. А я чытаю потым нейкія артыкулы пра тое, што ў Гродні адбываецца, і там нешта кшталту: «О боже, яны мусілі правесці раскопкі па правілах, а яны правялі іх не па правілах», і ўсе ў шоку. Я такая: а як трэба было? Незразумела. Карацей, адказваць на ўсе мае дзіцячыя пытанні сёння будзе спадарня Вікторыя Тарасевіч. Маленькая такая заўвага па ўступу. Гэта вялікі распаўсюджаны міф, што археолагі даследуюць дыназаўраў. Археолагі ніколі не будуць займацца даследаваннем дыназаўра, бо гэтым займаюцца асобныя людзі. Палеантолагі называюцца. А археолагі займаюцца толькі тымі часамі, калі можна заўважыць сляды дзейнасці чалавека і жыцця чалавека. То бок мы людзьмі займаемся. Так мы даведаліся, што падчас жыцця дыназаўраў людзі яшчэ не вялі сваю дзейнасць. Скажы, спадарня Вікторыя, а гэтыя самыя раскопкі менавіта ў нашых у беларускіх гарадах, іх праводзіць навошта? Што ж вам бракуе археалагічных даследаванняў недзе ў полі, ў лесе? Чаму трэба это разрыць асфальт і ўсё там раскапаць? Усе мы людзі. І вось мы жывем зараз у розных месцах. Гэта можа быць як вёска, як горад. І падчас нашага жыцця мы пакідаем пасля сябе нейкія сляды, як улікі, як вось крыміналісты называюць, нашага існавання на тым ці іншым месцы. Нават калі мы, не ведаю, пайшлі ў паход, паставілі там лагер, распалілі вогнішча, закапалі недзе смецце ці забралі яго з сабой, але нешта забылі, мы ўсё роўна пакідаем нейкія сляды. У гарадах тое самае. Смецце, тое, што мы губляем, тое, што мы пабудавалі, гэта ўсё сведчанне таго, што мы тут ёсць, мы тут былі. І калі гэты горад ці вёска, ці гэтае поле, дзе мы ставілі лагер ці лес, калі хадзілі ў паход, яно зруйнуецца, у будучым яно будзе цікавіць археолагаў. Але справа з гарадамі ў тым, што большасць гарадоў, якія мы зараз ведаем, яны не з'явіліся вось зараз. Калі казаць пра тую ж самую Гародню, а калі Гародня упамінаецца ў летапісу? 1300... Насамрэч 1128. І гэты чалавек яшчэ калісьці здала ЦТ на 99 балаў па гісторыі Беларусі. Крыху раней, але гэта не істотна, хто хоча, той загугліць. Першае ўпамінанне ў пісьмовых крыніцах. Так мы прывыклі вызначаць, што горад з'явіўся, ужо існаваў тады. А да гэтага моманту узгадкі ў летапіснай крыніцы ён існаваў. І людзі там жылі. І пасля іх людзі жылі. І Гародня існуе зараз. І, адпаведна, вось гэты прамежак часу ад пачатку горада да яго сённяшняга існавання цікавіць археолагаў з пазіцыі таго, што як жылі там людзі. Як мы можам даведацца, што яны рабілі, што яны елі, чым яны цікавіліся, як яны разлікаліся пра побытавыя нейкія рэчы, калі мы не будзем праводзіць раскопкі у бабулі. Мы можам спрасіць: а што ты там рабіла там у такім-то годзе? А які у вас посуд быў? А што вы елі? А далей як мы будзем пра гэта ведаць? І археалогія насамрэч яна пра чалавека, у першую чаргу, і пра сувязь пакаленняў. Канешне, археалогія гэта матэрыя такая тонкая. Большасць людзей увогуле не разумее, навошта капацца ў зямлі, навошта чарапкі даставаць, нейкія артэфакты непанятныя. Ёсць розныя людзі, але большасць людзей, якіх я ведаю, маё атачэнне, калі набяруць у рукі нейкі прадмет, напрыклад, там шахматную фігурку якога-небудзь 13 стагоддзя, яны асэнсоўваюць, што гэта вау, мае продкі ў маім родным месцы, там 700-600 гадоў таму гулялі ў шахматы, нічога сабе. Як Гервасій Валіваха са смерцю ў кніжцы Владзіміра Краткевіча «Ладдзя роспачы». Гэта пра сувязь пакаленняў і пра жаданне ведаць больш, чым мы ведаем зараз, і жаданне не быць у сваім уласным пузыры і уявіць сабе, што не мы такія тут зараз крутыя, а ўжо ў старажытнасці у людзей таксама былі нейкія цікаўнасці, каштоўнасці, іхнія там тэхналогіі. Таму гарады – гэта адзін з помнікаў, які даследуюць археолагі, не толькі ў Беларусі. Слухай, я зараз проста сабе ўяўляю, як там праз 100 год раптам археолагі, археалагіні знойдуць забытую недзе ў парку Жылібера Nokia 3310, бутэльку з-пад Джек Дэніелс, што-небудзь такое, яны будуць таксама гэта неяк асэнсоўваць. Нават ёсць накірунак археалогіі, новачасны ўжо. Амерыканскія археолагі зладзілі такі эксперымент навуковы. Яны паехалі на гарадскую сметніцу і пачалі па археалагічнай методыцы даследаваць гэтую сметніцу сучасную.
сучасную і вывучаць пасля што яны там знайшлі і аналізаваць, чтобы гэтыя звесткі маглі даць нам аб тым пасяленні, аб тым горадзе, дзе яны гэтую сметніцу капалі. Всё, што у нас зараз ёсць на нас, чым мы карыстаемся, яно калісьці станець археічным артефактам ці археічным помнікам, у плане месца, ці археічным аб'ектам. Як вызначаецца тое, дзе менавіта мы будзем праводзіць раскопкі? Я так разумею, вы ж не проста тыкнулі на мапу, што то савецкая плошча, файнае месца, каб пакапацца, пайшлі туды. Перад тым, як пачаць нейкія раскопкі, археолог павінен сабе ў галаве чётка ўсведаміць, якую навуковую праблему ён перад сабой ставіць і як ён будзе яе вырашаць. Калі вяртацца да раскопак гарадоў, калі чалавек займаецца, напрыклад, яго цікавіць там фартыфікацыя, то бок умацаванні гарадоў перыяду старажытнай Русі, ці там перыяду Вялікага княства Літоўскага. Адпаведна, ён сабе задаў гэтае пытанне. Археолагі гэта сумна насамрэч, гэта ўсім падаецца, што весела. Ён павінен усведаміць гэтую праблему, усецэла яе вывучыць на момант да яго вось задавання сабе гэтай праблемы. Ён павінен вывучыць усю існуючую літаратуру па гэтай тэме, калі яна ёсць, таму што ёсць пытанні, на якія няма крыніц, ніхто праблему не распрацоўваў, такое тоже бывае. Але ў кантэксце горада ён павінен вывучыць літаратуру, усе магчымыя крыніцы па існуючага пытанню, візуальныя нейкія гравюры, мастацкія і так далей, па гародні, дарэчы, іх Не бракуе. прааналізаваць і скласці ўяўленне, дзе найбольш магчымае цікавае месца, каб правесці непасрэдна палявыя дзеянні, бо палявая дзейнасць, як бы наперадзе яе ідзе вось такая праца з крыніцамі. То бок археалогія ёсць як кабінетная, то бок калі археолог у бібліятэке, у сябе дома з кніжкамі сядзіць у абдымку, так і палявая. Але палявая гэта ўжо, калі ты вырашаеш, што я разумею, што вось ёсць праблема, усё я вывучыў, тут чагосьці не хапае ў гэтай інфармацыі і, магчыма, там у такім-то месцы я адкажу на сваё пытанне. Тады ён ужо вырашае, што трэба капаць. Але калі ўсё можна знайсці, што ўжо ўсё да цябе зрабілі, і ты гэта неяк верыфікуеш і правяряеш, трэба 10 разоў падумаць, надо капаць ці не. Таму што, па сутнасці, любыя раскопкі — гэта знішчэнне часткі культурнага слоя. А культурны слой — гэта, груба кажучы, напраставанне зямлі, у якім мы можам знайсці сляды чалавечай дзейнасці. Нейкія пабудовы, нейкія гаспадарчыя, таксама аб'екты, нейкія рэчы і так далей, так далей, так далей. Гэта вы таму чорных капальнікаў не любіце асабліва. Не любім, не любім. Для іх галоўны артефакт. Такое было, канешне, дзесьці ў 19 стагоддзі, і калі толькі пачыналі цікавіцца старажытнасцямі як калекцыянаванне гэтых старажытнасцяў, іх цікавілі прыгожыя рэчы. Чорных археолагаў цікавіць таксама прыгожыя рэчы і магчымасць іх прадаць. А тое, што вакол гэтай рэчы, то бок той слой, дзе яна ляжыць, іх абсалютна не цікавіць. Яны вынімаюць рэчы з кантэкста, то бок з гэтага культурнага слоя, і атрымоўваецца, што губляецца частка інфармацыі пра помнік, якая магла б уплываць на сам рэч навуковыя высновы ў плане там датыроўкі і так далей. Скажы мне, калі ласка, вось наконт Гродна, якія б ты назвала месцы, якія вось табе самой былі б цікавыя, вось гэтыя навуковыя задачы, якія можна паставіць наконт Гродна? Там ужо капалі, насамрэч. Яшчэ ў тыя часы, калі Гароднін уваходзіў у склад Польшчы, менавіта польскія археолагі зацікавіліся Гародні як важным у гісторыі Польшчы тады цэнтрам. Ты маеш на ўвазе міжваенны час? Так, міжваенны час. Спачатку там капаў Юзеф Яткоўскі. Ён у пачатку 30-х гадоў пачынаў там капаць, і іх цікавіў менавіта стары замак. То бок стары замак, па сутнасці, знаходзіцца ў месцы, дзе раней, вось калі Гародня была вядома як цэнтр княства, якое ўваходзіла ў Кіеўскую Русь, у старажытную Русь, гэта цэнтр, які ў кніцах і ў навукоўцаў называецца Дзяцінец. І стары замак, па сутнасці, знаходзіцца на месцы, дзе раней было паселішча. Пасля яно згарэла, сляды пажара фіксаваліся археолагамі. Пасля ўжо ўзнік замак, і вось гэта цэнтр горада. Дзяцінец — гэта цэнтр. Апроч Дзяцінца існаваў вакольны горад, то бок уявім сабе стары замак вакол старога замка. А яшчэ існавалі пасады. Пасады — гэта такія гандлёва-рамесныя месцы, дзе людзі і жылі, і працавалі. І ўсе гэтыя месцы вельмі важныя з пазіцыі даведацца, якая была планіроўка, забудова ў горада на такія стагоддзі, напрыклад, там на пачатак 12 стагоддзя, на пачатак 13, як горад развіваўся і забудоўваўся і так далей, і так далей. Зараз магу сказаць, што, наколькі мне вядома, у Гародні існувала мінімум 3 пасады. Яны маюць назву, гэта цэнтральны пасад, Занёманскі пасад і Падол. Падол знаходзіцца на вуліцы Падольскай. Усё гэта вывучаецца, і, па сутнасці, калі вывучаецца любы старажытны горад,
навукоўцы, якія даследуюць гэтыя гарады, яны могуць ставіць розныя пытанні. Напрыклад, пра канкрэтны перыяд, якім было жыццё людзей у гарадах у 12-13 стагоддзі. Якія былі умовы жыцця, якая была планіроўка вуліц, як яны рабілі свае дамы, чым яны харчаваліся. Пытанняў шмат, на якія можна адказаць, дзякуючы хорошым раскопкам. І пры гэтым археалогія яшчэ робіць вось што, яна пацвярджае пісьмовыя крыніцы, таму што часам не пацвярджае, часам пацвярджае. Таму што калі ёсць пісьмовыя крыніцы, не заўсёды можна верыфікаваць інфармацыю. А дзякуючы археолагам можна гэта пацвердзіць і аправернуць. То бок, напрыклад, калі я пішу сваю сяброўцы, сяброўка прыходзіць да мяне, у мяне цэлая бутэлька самагонкі, гэта яшчэ нічога не значыць. А калі археолагі правялі раскопкі на месцы маёй хаты і знайшлі там сапраўды ту бутэльку самагонкі, яны такі, чэк. Дарэчы, пра бутэльку самагонкі. Добры прыклад, калі мы раптам знойдзем бутэльку самагонкі, Таму, што мы яе знойдзем, мы можам падумаць, у нас ужо ёсць такіх там 2 бутэлькі, і побач з гэтым месцам, можа быць, тут нейкі быў мясцовы чувак, які знаў гэты самагон, то бок мы можам і ахарактарызаваць такі бок дзейнасці чалавека і жыцця. Это утрыравана. Як самагонаварэнне, што яны гэтым займаліся. А можа быць, гэта адкульсьці прывезена. І па бутэльцы мы можам зразумець, гэта бутэлька, там вось за 300 кіламетраў ёсць нейкае пасяленне, якое даследавалі іншыя археолагі. І там гэтых бутэлек вось так. І яны кажуць, што там самагонку варылі. Значыць, гэтая бутэлька неяк прыехала сюды, дзе мы яе раскапалі, значыць, можам разрабіць высновы пра існаванне нейкіх гандлёвых сувязяў між нейкімі рознымі месцамі. І ўсё гэта не толькі ў гарадах, канешне, на іншых паселішчах таксама. Але горад вельмі шмат што можа казаць праз імпартныя тавары, знаходкі, якія мы лічым імпартнымі, пра гандлёвыя сувязі. З якімі краінамі, у які час. Знаходкі могуць датаваць нам аб'ект, напрыклад, які мы знайшлі, напрыклад, хату. Мы знайшлі хату, і там мы зайшлі нейкую пацерку. А на ёй напісана «Made in China». Праз 1000 год нас раскапаюць, падумаюць, усе былі кітайцамі, таму што у нас усё кітайскае. То бок і лжывыя высновы таксама часу да часу могуць. Яны не тое, каб і лжывыя. Калі выдвигаеш нейкую гіпотэзу, трэба мець уяўленне, як яе праверыць. І археолог, ён не заўсёды да канца можа адказаць на пэўнае пытанне. Ён прапаноўвае адказ. Таму ладзяцца канферэнцыі і так далей, каб людзі падыскутавалі і ў нейкай спрэчцы нарадзілася нейкая праўда. Але археолог, на жаль, ніколі не можа канчаткова дакладна сказаць, што это было так. І ўсё, і кропка. Навука развіваецца, і з цягам часу можна перасэнсаваць любую выснову. Ніколі археолагу не трэба капаць усё. Не ведаю, увесь стары замак раскапаць зараз. Таму што методыка удасканальваецца, археолагі разумеюць, таму трэба аставіць нашчадкам, каб яны пасля нас праверылі нашы высновы. Скажы, калі ласка, хто яшчэ капаў Гродно? Вось у 30-е гады пачынаў Яткоўскі, яго адхілілі ад раскопак, бо ён дрэнна фіксаваў тое, што ён робіць. А ў археалогіі галоўнае, так як мы знішчаем кавалак помніка ці цалкам помнік, мы павінны ўсё дасканала фіксаваць, каб была палявая дакументацыя. Па сутнасці, калі прасцей кажучы, мы павінны запісваць усё, што адбываецца ў палявы дзённік, здымаць, падпісваць, вымераць глыбіню, знаходак, аб'ектаў, хат. Усё гэта павінна быць чётка зафіксавана, ён гэтага не рабіў. А хаця мог. Гэта ад чалавека залежыць часам, а часам ад абставінаў. Пасля яго змянілі другім даследчыкам, Здзіславам Дубчэрскім. Гэта давайны было, ў 37 годзе ён там капаў. Ён беларус. Не факт, таму што ў пасляваенны час у Беларусі, так як у 30-е гады усю інтэлігенцыю знішчалі пад сталінскім катком. Археолагу ў Беларусі не засталося, застаўся адзін археолог, і то ён займаўся палеалітам. Пасляваенны час з Расіі началі прысылаць археолагаў, каб яны хоць штосьці рабілі. Беларускіх археолагаў прям паходжання пасляваенны час адразу не было. Важная інфармацыя, але дзякую Богу, што існуе прынамсі падкаст «Байкі ля вогнішча», дзе вы зачытваеце ўспаміны археолагаў і археалагінь, якія далі рады. Пазней ужо вось Олег Анатольевич Труса, напрыклад, капаў гародню. То бок гародні цікавіла шмат каго. У цяперашні час у гародні музейныя археолагі вельмі добра капаюць. Яны пад рэканструкцыю старога замка правялі вельмі маштабныя і буйныя раскопкі. Яны некалькі гадоў буквально, скажам, сядзелі ў яме. То бок яны там нармальна, якасна капалі менавіта пад патрэбы рэканструкцыі, таму што падчас рэканструкцыі мы ж ведаем, што не толькі там нешта тынкуюць і надбудоўваюць, але і пракладваюць нейкія камунікацыі, так далей, а ўсё гэта помнік, що трэба даследаваць. Мало што там будзеш кабель класці, а знойдзеш
царкву. Хацелі пракласці каналізацыю, а знайшлі скарб. У Полацку была гісторыя, упарадкавалі вось стадыён, ёсць каля верхняга замку, там, дзе Сафія, гэта верхні замак у Полацку, дзе стадыён, гэта ніжні замак. Гэта старажытны цэнтр горада Полацка, таго самага. Це Полацк. І, яна знайшла камяк нейкі з залатымі вырабамі, але яна не ведала, што гэта залатыя вырабы. Дарэчы, яна здала гэты скарб, і ёй нават выплацілі за знаходку скарба грошы. Калі хочаце ведаць, што там далей адбывалася, ёсць выпуск «Бэкля на вогнішча». Але спойлер, яна іх прапіла, але скарбы выпадкова знаходзяць гэты факт. А дарэчы, ты ведаеш, што калі знаходзіш скарб, згодна з усякімі гэтымі акультнымі рэчамі, ты мусіш пакласці туды столькі ж манет, колькі ты забіраеш, таму што калі да цябе явіцца прывід чалавека, які паклаў гэты скарб і запытаецца ўласна, чаму ты забраў мае манеткі, ты мусіш сказаць, а ты пайдзі пералічы. Вось, ён пойдзе пералічваць, зразумее, што па колькасці ўсё супадае і ўсё. Проста ты смяешся, а можа быць, у яе такі цяжкі лёс менавіта праз тое, што яна не дамовілася з духамі. Я, канешне, скептычна стаўлюся да такога, але гэта гісторыя файная, канешне. А скажы, ты ніколі не сутыкалася там з якімі-небудзь археалагічнымі праклёнамі, асабліва, што месца пахавання капаеш? Там, я не ведаю, вы капалі які-небудзь курган, а потым да вас з'явіўся дух чалавека, які там ляжаў спакойна. У мяне ў маім жыцці такога не было. Я, мабыць, проста не веру ў гэта, да мяне ніхто не прыходзіць. Але часам бывае так, што калі мы там, не ведаю, у Квійскім краі выкладваем нейкія вынікі раскопак курганага могільніка, нам пішуць, а вам не страшна капаць старажытныя могілкі? Там жа людзі пахаваны. Мяне адчуванне, што ў родным маім горадзе Гродна ад часу да часу адбываюцца ўсякія скандалы, звязаныя з археалогіяй. Паколькі я ў гэтым нічога не разумею, мне проста адчуванне, што адныя спецыялісты-спецыялісткі ў вобласці гісторыі скардзяцца на іншых, што яны там штосьці нарабілі дрэнна. А што канкрэтна, я нічога не разумею. Вось раскажы мне, што, уласна, можа абраць археолагаў і археалагіі, што там можна накасячыць? Усе мы мусім прызнаць, што Гародня — гэта адзін з найважнейшых гарадоў у гісторыі Беларусі. Усе мы мусім прызнаць, што Гародня — адзін з найважнейшых гарадоў у свеце. Усе гарады важныя, але ёсць гарады, якія вельмі важныя для гісторыі і для сэнсавання таго, што мы, беларусы, ёсць беларусы. Па-першае, калі ў такіх месцах праводзяцца нейкія мерапрыемствы, звязаныя з горадаўпарадкаваннем, з будаўніцтвам нейкіх новых, не ведаю, гандлёвых цэнтраў, умоўна кажам, і так далей. Для мяне, як для навукоўца, відавочна, што калі нехта нешта хоча там пабудаваць, ён мусіць звярнуцца да археолагаў, каб на месцы, дзе будзе будоўля, правялі археалагічныя раскопкі. Але, можа быць, гэта мой нейкі ўнутраны свет наіўны, які кажа, што ну як жа, гэта ж Гародня, там жа вось вымуць 200 квадратных метраў зямлі і звязуць на сметніцу, или куды там адвозіць гэту зямлю. Разумеючы, колькі стагоддзяў там жылі людзі, колькі пасля іх засталося там слядовых дзейнасці, і што гэтыя рэчы і аб'екты могуць нам расказаць пра гэтых людзей. Для мяне гэта проста боль, калі я читаю навіны, што там-то праводзіцца будаўніцтва, не ведаю, дарогі, а там раней, не ведаю, былі могілкі 15-16 стагоддзя. Я, конечно, разумею, што праблема глобальная. У большасці людзей няма сфарміраванай культуры павагі да гісторыка-культурнай спадчыны. Калі бяром Гародню, калі там нейкі забудоўца вырашае нешта зрабіць, ён мусіць звярнуцца ў пэўны орган. А цэнтр Гародні, ён унесены ў спіс гісторыка-культурны. Гэта помнік, які абараняецца, частка горада, якая абараняецца дзяржавай. І калі такая зона абараняецца, на ёй забаронена праводзіць нейкія работы по будоўлі, па ўпарадкаванню і так далей, без нагляду археалагічнага ці без раскопак. Часам будаўнікі, яны маюць столькі грошай, што ім абсалютна плеваць, што адбываецца па-за іх сферай цікавасці, таму што яны хочуць мець больш грошай. Яны не звяртаюцца нікуды. І толькі вось, калі атрымоўваецца, што яны на нешта трапілі, нешта там вывернулі, нейкую, не ведаю, там костку чалавека, яны такі ай-яй-яй-яй. Тут же, наверное, что-то было, і, можа быць, тады яны звернуцца. Але часцей за ўсё гэтыя будаўнікі і іх кіраўніцтва ведаюць, што яны штосьці разбураюць, але ім усё роўна. Яны могуць гэта закапаць дзе-небудзь і ўсё. Таму што ў іх грошы, тэрміны, матэрыялы даставіць сёння, надо сёння і бла-бла-бла-бла. Але ёсць частка людзей, якія сумленныя, якія адразу звяртаюцца, і тады будаўнічыя работы праводзяцца з удзелам археолагаў. То бок і там ужо ёсць канцэпцыі, як іх праводзіць, ці ёсць там помнікі, адзін механізм працы.
Калі там няма помнікаў, археолог ўсё роўна мусіць глядзець раптам. Зразумела, просто зараз прыгадала гісторыю. У пасёлку Вялікай Бераставіцы, здагадайцеся, адкуль я родам, ёсць братняя магіла салдат савецкіх, якія загінулі падчас Другой сусветнай вайны. Гэтую братнюю магілу, ну, ад пачатку, зразумела, з'явілася братняя магіла, калі гэтых людзей пахавалі, а потым ужо значна пазней яе неяк упарадкавалі, абнеслі агароджай, там паставілі помнік, напісалі імёны людзей, уласна кажучы, якіх далі рады ідэнтыфікаваць. А вакол гэтай братняй магілы пачалі, значыцца, будавацца дамы прыватныя, аднапавярховыя. І ў людзей там былі агародчыкі, клумбачкі, тое сёе. І дагэтуль перыядычна на агародах людзі знаходзяць косткі чалавечыя. Нейкія рэчы знаходзяць, там кшталту Гузікі, напрыклад. Абсолютно, так, ну, щось такое. Не ведаюць, што рабіць, звяртаюцца там у міліцыю звоняць, ну, таму што, ну, рэальна, чалавечую костку знайшлі на агародзе, ну што. І ў выніку, як бы, ніякай рэакцыі на гэта не следуе, таму што, ну, сапраўды, людзі не вельмі разумеюць, што рабіць. Давайце зробім выгляд, што мы нічога не знайшлі. Хаця відавочна ўсім, што тую пляцоўку, якую агарадзілі пад братнюю магілу, ну, нашмат меншую плошчу агарадзілі. Насамрэч, яна нашмат больш. Там далей яшчэ пахаваныя людзі. Но, аднак, нікому да гэтага няма справы. Ёсць з гэтым праблема, што па міжнародным кодэксам і па нашаму кодэксу аб культуры, дарэчы, кодэкс аб культуры гэта галоўны дакумент, якім кіруюцца археолагі ў сваёй дзейнасці. Карацей, 120 гадоў. Другая сусветная вайна і нават першая сусветная, яны не пападаюць пад вызначэнне, што такое помнік археалогіі, таму што ім столькі гадоў няма, і гэта ёсць праблема. Таму што, напрыклад, у Еўропе археалогія датычная раскопак месцаў масавых пахаванняў, такі накірунак археалогія канфліктаў. Тыпу, яны даследуюцца. У нас толькі ў Беларусі адзін даследчык займаецца даследаваннем такіх помнікаў, месцы масавых пахаванняў, месцы расстрэлаў, лагеря смерці і так далей. Гэта ўсё трэба капаць па археалагічнай методыцы. Адзін чалавек, як вядома, гэта не можа рабіць. Зразумела, то бок у нас якая з тобой выснова, што 120 год гэта, канешне, файна, але у выпадках з другой сусветнай, з першай сусветнай, гэта помнікі, якія трэба капаць па археалагічнай методыцы. Нават калі яны не, ўсё роўна гэта вельмі істотны пласт нашай гісторыі, які трэба вывучаць, а не проста, косць валяецца. І таму мясцовыя ўлады, хутчэй за ўсё, не будуць. Гэта праблема пусюль такая, што людзі прасцей закрыць вочы. Любыя раскопкі па методыцы гэта доўга, гэта грошы. Зразумела, а памятаеш, быў такі скандал літаральна 1,5 гады таму, вось загаловак выдання «Зеркала». Археалагічны скандал у Гродні. Будоўлю ў гістарычным цэнтры горада пачалі без раскопак, якія ўсё адно будуць. Скажы, калі ласка, што там нарабілася, таму што там шмат такой спецыфічнай тэрміналогіі, як то археалагічны надзор. Як бы я не шару, я не ведаю, як яно мусіць па стандартах праводзіцца, і я ў разгубленасці. Ёсць такое паняцце, як выратавальныя раскопкі. Ёсць звычайныя раскопкі, ёсць выратавальныя. Увогуле, археолог, калі ён хоча нешта пакапаць, ён не можа проста ўзяць рыдлёўку і пайсці капаць. Яму трэба атрымаць дазвол у Акадэміі навук. Яны бываюць розных тыпаў. Ёсць дазвол нумар 1 па форме 1, па форме 2, 3, 4. Нас цікавіць форма 1, якая дазваляе праводзіць табе раскопкі на нейкім помнікам, неабмежаванай плошчы з выкарыстаннем металадэтэктараў і так далей, разведкі і так далей. А ёсць дазвол па форме 4, які выдаецца менавіта на такі тып раскопак, ратаўнічыя. Гэта нейкі комплекс дзеянняў, які ажыццяўляе чалавек. Сюды ўваходзіць вот гэты тэрмін невядомы археалагічны нагляд і археалагічныя раскопкі. Праводзяцца гэтыя ратавальныя раскопкі для помнікаў ці месцаў, хутчэй за ўсё для помнікаў, якія знаходзяцца ў зоне будоўлі, ці ім пагражае нейкае разбурэнне, прыроднае нейкае і так далей, і так далей. Но часцей за ўсё гэты адкрыты ліст выдаецца на помнікі, якія знаходзяцца ў зоне нейкай будоўлі. Тут ёсць аспект, калі помнікі вядомыя, то гэта абавязкова. Калі вось мы ведаем, што Гародня, старажытны цэнтр горада, і там праводзіцца будоўля. Мы ведаем, што там быў старажытны цэнтр горада, і ён падаховы, гэта ахоўная зона. Гэта 100% усе крытэрыі, якія кажуць пра тое, што помнік трэба даследаваць. І даследаваць шляхам археалагічных раскопак. Разбіць раскоп, то бок закласці яго, абазначыць яго, усё сфотаграфаваць, усё запісваць, слой прасеяць, прамыць, перабраць. Слой гэта ўся зямля, якая вынімаецца. Усякая знаходачка, якая костачка, там чарапок нейкі, згодна з меркаваннем археолога, трэба нанесці на план, які павінен весціся. Нейкія аб'екты, калі нейкія жытуюць, там пабудовы, іх трэба замаляваць,
сфотаграфаваць. Гэта сукупнасць правіл, па якім павінны весціся раскопкі. Археалагічны нагляд гэта другое. У тым выпадку, калі немагчыма правесці паўнавартасныя вот это по правілам раскопкі, а калі табе крычаць: у мяне тэхніка стаіць, там усё перакапалі ўжо, ўсё закідалі смеццем. Хутка ў нас тут вулкан будзе звергацца. Там нешта ўжо нарабілі, ці яно было зроблена раней у ранейшыя часы. Калі мы бачым, што помнік, у яго вось гэты культурны слой, пра які я казала ў пачатку, дзе можна знайсці сляды чалавечай дзейнасці, мы яго бачым, што ён пашкоджаны, у некаторых выпадках прымаецца рашэнне, у нашым выпадку ў большасці, правесці археалагічны нагляд. У нагляда свае правілы іншыя. Ты па сутнасці прыходзіш на будоўлю, ну вот я утрыўна кажу, бачыш, у цябе там катлаван 1, 2, 3, 4 выняты тэхнікай зямлі. Археолог мусіць спачатку за ўсім гэтым назіраць, але я ж кажу, што часцей за ўсё звяртацца, калі нешта ўжо знайшлі. Ты па вот этих кучах зямлі, якія вывернуты каўшом, бегаеш, собіраеш знаходкі, празваніваеш іх металадэтэктарам, але ты мусіш таксама нагляд, гэта комплекс мерапрыемств, якія мусяць выконвацца. Калі ёсць катлаван, уявім сабе нейкую такую прамакутную яміну. Ты павінен вось гэтыя ўсе вертыкальныя сцены хаця бы адну зачысціць, каб паглядзець на колеры пясочку, на як яны залягаюць і так далей, таму што у археалогіі ёсць такое паняцце як стратыграфія. Яно вельмі важнае для разумення, што гэта за помнік, калі ён пачаў існаваць, калі ён скончыў існаванне, калі там нейкія пажары былі і так далей, гэта ўсё важна. Ты мусіш збіраць знаходкі, фіксаваць іх месцазнаходжання. Фіксаваць гэта значыць наносіць на план, заміраць глыбіню іх залягання, апісваць, што гэта за знаходка. То бок гэта ўсё тое самае, што археалагічныя раскопкі, але ты не разбіў раскоп. Ты ўжо прыходзіш на вынятую тэхнікай яміну, спрабуеш улавіць хоць нейкую інфармацыю. І вось у выпадку з гэтым артыкулам кіраўнік гэтых раскопак сказаў, што там быў нейкі дом, скляпенні, засыпалі там смеццем, утрамбавалі, культурны слой тут пашкоджаны. Таму ён вырашыў праводзіць там толькі нагляд. Але тут таксама залежыць ад чалавека, з якім сумленнем ён будзе нагляд праводзіць. Можна проста прыйсці паглядзець, тут нічога цікавага і зайсці. Уся зямля, дарэчы, якая каўшом нават вынята, і нам мусіць перабірацца хаця бы. Пераборка — это, па сутнасці, рукамі там пераціраць і глядзець, якія артэфакты можна знайсці. У нас у большасці выпадкаў выкарыстоўваюць металадэтэктар. І металы, калі нейкі выбіваем, пару чарапкоў там пасабіралі, кафлін найбольш прыгожых, і ўсё. Пасля, наколькі я памятаю, трывогу забілі мясцовыя гісторыкі, якім не ўсё роўна на важнасць гародні ў гістарычным сэнсе. Гродзенскія гісторыкі яны такія дзерзкія. Там же вельмі яшчэ моцная школа археалогіі ў гародні насамрэч. Там музейная археалогія вельмі добрая, матываваная на даследаванні. І універскія археолагі, то бок ім можна давяряць такой працы. Яны, па-першае, што жывуць у гародні, па-другое, яны матываваны. Тады, калі забілі трывогу гісторыкі, апынулася, што каб не было гэтага грамадскага рэзанансу, гэты надзор прыйсці паглядзець і зайсці, сабраўшы там пару чарапкоў, можна нават нічога не сфотаграфаваўшы, і ўсё. А так як гэта абурылася СМІ, і людзі, вырашана было адправіць туды людзей, каб яны правялі нармальныя раскопкі. Я яшчэ памятаю, што там была спрэчка, па-мойму, у Фейсбуку. Дзе ж яшчэ бываюць спрэчкі? Твіттер і Фейсбук. Там нехта выклаў фотаздымкі гэтага месца, катлавана, дзе чётка абазначана было, што вось табе і культурны слой. І, дарэчы, вось калі ты робіш, нават ты вырашыў, што слой перамешаны. Перамешаны гэта значыць, скажем так, у цябе ёсць твораг, зверху варэнне. У цябе ёсць слой творага і слой варэння. Вот ты так роўненька паклаў, а потом узяў лыжку і размешаў. І вось тое самае з культурным слоем, калі папросту тлумачыць. Ён перамешаны, перадкладзены, як кажуць археолагі. Тады прымаецца рашэнне праводзіць гэты надзор. І калі ты праводзіш гэты надзор, і ты бачыш, што ў цябе ў нейкіх катлаванах, вырытых экскаватарам, ёсць не пашкоджаны, то бок гэты слой творага і слой варэння. Культурны слой ты мусіш спыніць нагляд і зрабіць нармальныя паўнавартасныя раскопкі. Але ў большасці выпадкаў гэта немагчыма, таму што будаўнікі ў нас шануюцца больш, чым гісторыкі археолагі. Мабыць, яны больш грошай прыносяць. Ну і там былі праведзены раскопкі, ўсё добра, матэрыялы апрацоўваюцца. Вяртаюся да Полацку. Зараз там праводзяцца раскопкі на стадыёне. Яны таксама гаспадарчыя дамовы, як яшчэ называюць археалагічныя ратавальныя раскопкі. Стадыён рэканструююць шляхам зняцця пэўнага слою зямлі. А гэты стадыён, гэта той самы, на якім гэты скарб залатых вырабаў знайшлі, як яго яшчэ называюць скарб ювеліра. Гэта месца, дзе быў ніжні замак, гэта цэнтр старажытнага Полацка, таго самага. Атрымоўваецца, што там праводзяць вось гэта ратавальнае
ратавальныя раскопкі, але стадыён агромны. Праблема ратавальных раскопак у тым, што мала часу, пастаянны ціск з боку будаўнікоў і кіраўнікоў гэтых будаўнікоў. І ты што паспяваеш. Нярэдкія выпадкі, калі археолог проста з-пад каўша выхоплівае тую ці іншую знаходку. І я лічу, што гэта праблема ізноў жа несфарміраванай культуры павагі да гісторыка-культурнай спадчыннасці і да нашай гісторыі ўвогуле. Гэта з маленства трэба рабіць. Ведаеш, гэта, канешне, ўсё трэба рабіць з маленства, я з табой цалкам згодная, але гэта такая гісторыя, як у мяне з маімі сяброўкамі-феміністкамі, напрыклад, заўсёды вось гэта разважанне пра тое, што так, канешне, мы мусім з дзіцячага садочку штосьці там тлумачыць пра правы. У выніку мы упіраемся ў тое, што не можам чакаць дзесяцігоддзі, пакуль там зменіцца пакаленне і гэта ўсё, а мы мусім вось зараз там прасоўваць закону супраць гендернага гвалту, напрыклад. Тут атрымліваецца такая ж самая гісторыя, што, канешне, адукацыя гэта ўсё файна, пішам кніжкі, але заканадаўчая база гэта заўсёды лепей, чым яе адсутнасць. Цяжка з гэтым пытаннем. Як я ўжо казала, галоўны дакумент, які рэгламентуе працу і увогуле ахову гісторыка-культурнай спадчыны, у тым ліку археалагічных помнікаў, археалагічнага слоя, нават такое ёсць паняцце. Яно ўпіраецца ў тое, што яно не працуе. Няма чётка прапісанай сістэмы пакарання за тое ці іншае дзеянне. Да, там напісана ў пэўных нарматыўных дакументах, што продаж археалагічных артефактаў забаронены. Але ж іх прадаюць. Да господі, зараз вось можна загугліць і ўжо набудзеш сабе археалагічную знаходку, якую атрымалі шляхам несанкцыянаваных раскопак. Чорная археалогія. У Беларусі іх тьма. А што, рэальна няма ніякай санкцыі? Па-першае, цяжка даказаць, што гэта ты здабыў шляхам... То бок я магу сказаць, што я гэтую манетку на вуліцы знайшла. А мне гэта бабуля оставила. У нас быў смешны выпадак. Ёсць такое паняцце, як палявая канферэнцыя. Гэта вот археолагі вясной збіраюцца з усёй Беларусі не толькі, хваляцца сваімі раскопкамі. Вось мы выкапалі там 100 метраў, 100 знайшлі. Такія ў нас высновы. Едзем мы ўсёй палявой канферэнцыі, пасля палявой канферэнцыі звычайна выезд на археалагічныя помнікі. А з боку Мінску, у бок Лайгойску і направо павярнуліся ўсе, там свежаўзранае поле. І чувак з металадэтэктарам ходзіць у такой у мілітарый форме, і мы такія, а што мы можам зрабіць? Гэта поле. Можна яшчэ прыцягнуць да адказнасці. Можа, ведаеце такое паняцце, ёсць ахоўная шыльда. Вось, можа, на будынках бачылі такія ў форме геральдычнага шчыта напісана гісторыка-культурная каштоўнасць. Там прычыненне шкоды караецца па закону. Калі яшчэ у нас на археалагічныя помнікі таксама ставяць такія шыльды. Калі яны ўключаны вось у спіс гэта дзяржаўных гісторыка-культурных каштоўнасцяў. У нас мала помнікаў уключаны ў гэты вось спіс. Па сутнасці, я магу ведаць, што там знаходзіцца курганны могільнік, чалавек з металадэтэктарам, ён прыйдзе і будзе там выбіваць, і што я яму скажу? Я зараз міліцыю выклікаю. Помнік нікуды не ўключаны. Што ён тут ёсць, таго няма. І, на жаль, праца па ўключэнню помнікаў яна вельмі марудная і доўгая з-за бюрократычных всякіх працэдур. Наколькі я ведаю, сярод маіх знаёмых гэтых чорных капальнікаў, чорных археолагаў, археалагінь, а ў мяне ёсць і такія знаёмыя. Красей кажучы, яны калі ехалі ў чарговы лес, дзе былі нейкія баявыя дзеянні шукаць там чарговыя гільзы, яны пра гэта казалі шопатам, яны, значыць, сваімі металадэтэктарамі не свяцілі, і яны рэальна баяліся, што іх там прыцягнуць да адміністратыўнай адказнасці, напрыклад. Ёсць людзі, якія гэтым займаюцца, гэта хобі. Некаторыя гэтым займаюцца для фінансавай выгоды. Ёсць рэальна людзі, якія маюць бізнесы, дзяцей, там жоны, так далей, якім гэта проста цікава. Прымаць удзел у археалагічных раскопках, таму што ты там што-то празваніў, давайце хутчэй выкапаем. А мы такі, не, стоп. Мы снимаем по 3 сантиметра на ўсім раскопе площай 100 квадратных метраў. І вось мы паслойна будзем здымаць паўсюль, гэта пройдзе дзень, 2, 3, 4, пака мы паслойна выйдзем на гэтую знаходку. І хтосьці можа чакаць, а хтосьці не можа. А навошта ім чакаць, калі можна адразу? Выпадкі, калі людзі выбіваюць месцы ваенных дзеянняў, і зноў жа вяртаемся да гэтай тэмы, што у нас гэтае месцы баявых дзеянняў час другой светнай вайны не лічыцца археалагічным помнікам. Як іх абараняць? Што ім можна сказаць? Слухай, а што рабіць? Забараняць продаж металадэтэктараў без рэцэпту лекара, ці што? Выкарыстанне металадэтэктара, яно таксама нармуецца кодэксам аб культуры і палажэннямі о парадку правядзення археалагічных раскопак. Тое, што ты атрымоўваеш вось гэты дазвол, гэта не проста паперка. Гэта паперка, у якой прапісана, што ты можаш рабіць на помніку. Тып вось гэтага дазволу па форме 1, па форме 2, па форме 3, 4 дае табе права на выкарыстанне пэўных методык, у тым ліку і металадэтэктара. Дарэчы, што цікава, амаль заўсёды на наглядах
выкарыстоўваецца металадэтэктар. Яны там амаль што абавязковыя. У маёй практыцы металадэтэктар мы амаль не выкарыстоўваем. Крывічоў мы капаем. Амаль няма артефактаў. Людзі не звіняць, карацей. Мы гэта ўсё прасейваем, і у нас капаюць людзі савочкамі, і мы ўсю зямлю, якую вынімаем, мы яе прасейваем. І у нас, па-першае, на этапе, калі ты вынімаеш грунт шуфлікам, ужо чалавек глядзіць, што ён там бачыць, і мы ўжо на этапе гэтым фіксуем і вынімаем. І на сіце знаходзяць людзі ўсё, што можна знайсці. Але вось у гарадскіх умовах я лічу, што гэта неабходная рэч, таму што ты можаш прыкладна акрэсліць пэўныя моманты, дзе што там можа быць, і пасля ўжо не рабіць, як робяць чорнаархеолагі, кап-кап, фіскакс, самрыдлёўкай фіскакс, і пабег са знаходкай. Проста ведаць, што там што-то ёсць, і каб твае землякопы, яны ж могуць быць розныя. Звярнуць увагу, і пасля ўжо... Вось мы закальцаваліся наконт гарадскіх умоў. Мне падаецца, што ты так файна ўсё распавяла, што ўсе робяць свае высновы пра тое, як мусіць быць змененае заканадаўства ў гэтай галіне. Яно мусіць быць зменена, але гэта вялікая праца. Павінна весціся праца па уліку археалагічных помнікаў, выяўленню і уліку і ўключэнню іх у дзяржаўны спіс гісторыка-культурнай спадчыны. Таму што я разумею, што калі мы ўсю Беларусь уключым у адну вялікую гісторыка-культурную каштоўнасць, я б так зрабіла, канешне, то ў нас не будуць ні гаспадарчыя работы, нейкія не праводзяцца, і будоўля, гэта заўсёды будзе. Мы мусім змірыцца з тым, што помнікі будуць знішчацца падчас будоўлі. І тут трэба чётка прыдумаць, што з гэтым рабіць, таму што на дадзены момант сітуацыя вельмі такая сумная. Прынамсі, мы можам параіць нашым шаноўным слухачам і слухачкам больш думаць пра гісторыка-культурную каштоўнасць, увогуле звяртаць на яе увагу, а не ігнараваць, і, можа быць, ад гэтага штосьці зварухнецца з мёртвай кропкі. Банальная павага да таго, што гэта былі нашы продкі, і што нельга проста так узяць і знішчыць месца, дзе яны жылі, я думаю, што павінны разумець кожны чалавек. А яшчэ я думаю, што гэтаму кожнаму і кожнай варта паставіць лайкі, зорачкі і ўсе астатнія прыемныя знакі, падпісацца на наш подкаст, каб не пропусціць наступныя выпускі, і яшчэ падпісацца на Instagram Крывіцкі край і на байкі ля вогнішча. Пачуемся. Уважаемые пассажиры, памятайте, вы обязаны оплатить проезд. Набывайте проездные билеты к началу поездки.